У 86-м пасля выбуху на Чарнобыльскай АЭС 2/3 Гомельскай вобласці апынуліся забруджанымі. Сам Гомель афіцыйна лічыўся чыстым, але наступствы сталі часткай паўсядзённага жыцця, радыацыйныя прадукты і матэрыялы, а з гэтым рост захворванняў. Большасць рабочых Гомсельмашу жылі ў забруджаных вёсках, і ўсе гэтыя небяспекі хаваліся ад людзей. У 89-м годзе рабочы і прафсаюзны лідар Гомсельмашу Еўген Мурашка адкрыта пачаў патрабаваць ад уладаў прызнаць забруджанне і абараніць людзей. Ужо ў красавіку 90-го года яго падтрымаў увесь завод, а гэта 37 тысяч рабочых. Страйк перарос у марш за выжыванне на Маскву. І толькі пасля гэтага ўрад СССР уключыў Гомель і ўсю вобласць у чарнобыльскую праграму. Аднак пасля распаду Саюзу і прыходу Лукашэнкі большасць гэтых дамоўленасцяў былі скасаваныя. Менавіта ў 90-е гомельцы ўпершыню даведаліся, дзе і ў якіх умовах яны жылі. З'явілася больш поўнай і дакладнай інфармацыі, а таксама былі рассакрэчаны асобныя аб'екты. І пачаліся масавыя перасяленні. За 40 год стала зразумела, перыяд паўраспаду – гэта не ачышчэнне. Цэзій і стронцый нікуды не знікаюць, а проста становяцца ўдвая менш і сыходзяць глыбей у глебу. Сёння ўсё больш тэрыторый аб'яўляецца чыстымі. Уводзіцца паняццё умоўна чыстых прадуктаў. Але ў лесе дагэтуль знаходзяць грыбы і ягады з перавышэннем нарматываў у дзесяткі і сотні разоў. Але, падаецца, мы так і не зразумелі галоўны урок гэтай гісторыі. Як і ў 80-е, інструкцыі па эвакуацыі ў выпадку аварыі на БелАЭС зноў засакрэчаныя. Чарнобыль не мінулае. Гэта напамін, што маўчанне не можа гарантаваць бяспеку.